Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Еўдакіма Раманава. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Што вам, як гісторыку, кажа прозвішча Еўдакіма Раманава? Еўдакім Раманаў для кожнага беларускага гісторыка гэта прыклад самаахвярнага служэння навуцы. Ён прысвяціў усё сваё жыццё даследаванню беларускай мінуўшчыны. Ён даследаваў мову, гісторыю, культуру. Ён капаўся ў зямлі, ён быў археолагам. Ён даследаваў летапісы, апублікаваў, напрыклад, баркулаваўскі летапіс знакаміты. Ён дапамагаў Івану Насовічу ў збіранні слоўніка. Ён быў інспектарам народных вучылішчаў у Магілёўскай, Віцебскай і Гродзенскай губернях. Ён быў рэдактарам магілёўскіх губернскіх ведамасцяў. Ён пісаў рэцэнзію на этнаграфічную карту беларускага племя Еўхіма Карскага. Ён выкладаў у шматлікіх навучальных установах, быў арганізатарам шэрагу царкоўна-археалагічных музеяў і гэтак далей, і гэтак далей, і гэтак далей. Ну, для мяне, як для гісторыка, гэта зорка. Асноўныя моманты біяграфіі. Нарадзіўся ў 1855 годзе у вёсцы Беліцы. Гэта тэрыторыя сённяшняга абласнога цэнтра Гомеля. На той момант гэта быў асобны населены пункт, а сёння гэта Гомель. Рана страціў бацькоў, было вельмі складана яму скончыць гімназію, таму што гэта была платная адукацыя. Яму дапамагалі і удалося скончыць вось магілёўскую класічную гімназію яму. Далей справа з адукацыяй таксама была вельмі складана, яму даводзілася пастаянна вучыцца і працаваць. Ён пайшоў па такой педагагічнай лесвіцы, як сёння кажуць. Прыехаў у Віцебск, гэта ўжо 80-е гады 19 стагоддзя, пачаў працаваць у Віцебску у статыстычным камітэце. Там пазнаёміўся з яшчэ адным гісторыкам знакамітым Аляксеем Сапуновым. Разам яны арганізавалі раскопкі археалагічныя, разам выступілі на археалагічным з'ездзе ў Вільні 1893 годзе. Пазней вярнуўся ў Магілёў, стаў рэдактарам губернскіх ведамасцяў. Гэта самы пачатак 20 стагоддзя. Займаў розныя пасады у такіх выданнях, выкладаў, адначасова кансультаваў і збіраў фальклорныя матэрыялы. Вялікую частку жыцця проста правёў у экспедыцыях. Выдаваў сваю справу жыцця, гэта беларускі зборнік, займаўся выдавецкімі справамі і, на жаль, ён даволі так рана памёр у 1922 годзе і далёка ад радзімы на Кубані. Больш падрабязней пра галоўную справу жыцця Еўдакіма Раманава. Добра, што мы закранаем гэта пытанне. Гэта беларускі зборнік. Рэч у тым, што на той момант была павышаная цікавасць да Беларусі. Беларуссю зацікавіліся ўсе. Адзін з нашых такіх даследчыкаў беларускай мінуўшчыны, Александр Пыпін, пісаў, што для грамадскасці другой паловы 19 стагоддзя Беларусь была тэра інкогніта, але выбух інтарэсу да гэтага ён выклікаў абуджэнне многіх талентаў. У тым ліку і Еўдакіма Раманава. Ён кажа, што нам трэба ведаць пра Беларусь вельмі шмат. І трэба заснаваць проста такое выданне, як беларускі зборнік. Меркаваў выдаць 15 тамоў. Выйшла пры ягоным жыцці 10 тамоў. Это каласальны проста збор. Прытым гэта прыказкі, прымаўкі, гэта фальклорныя запісы, гэта песні беларускія з нотамі, частка без нотаў, гэта гістарычныя звесткі, гэта статыстыка. Статыстыка вельмі важная на той момант была. Прытым статыстыка ў сённяшнім разуменні нашага гэта лічбы. А на той момант гэта апісанне. Што жыло, якія саслоў, якія тыпы населеных пунктаў. Там ж десяткі тыпаў было населеных пунктаў. Напрыклад, толькі шляхецкіх была такое саслоўе былая шляхта. А там яны жылі не ў вёсках, яны жылі ў засценках ці в аколіцах. І трэба было вось гэта ўсё апісаць. Гэта апісанне помнікаў археалогіі. Ён зрабіў гэту вялікую такую справу. На жаль, не паспеў скончыць, але нават тое, што на сённяшні момант мы ведаем, гэта шэдэўр. Месца Раманава ў гісторыі беларускай археалогіі.
займаўся раскопкамі пастаянна. Ну, рэч у тым, што, ну, напрыклад, вот раскажу адзін эпізод, ён прыехаў у Віцебск в 1886 годзе. У той момант Алексей Сапунов, ягоны сябра, купіў маёнтак Вярхоўе. А ў Вярхоўі проста на тэрыторыі маёнтка Сапунова было 40 курганоў. Раманов кажа, што нам перашкаджае іх раскапаць. Гэта ж твоё ўладанне. Яны проста ўдвух, ну, разам узялі, яшчэ нанялі сялянаў, яны проста зрабілі этой раскопкі. Тысячы экспанатаў. На сённяшні момант толькі ў Эрмітажы вось 1007 экспанатаў, якія перадаў са сваёй калекцыі Еўдакім Раманаў. Выступ на археалагічным з'ездзе. Ён пацвярджае тое, што тэрыторыя Беларусі пераважна была заселена славянамі ўжо ў 6-7 стагоддзях. Гэта, канешне, царкоўна-археалагічныя музеі. Ён кажа, што вось археалогія пацвярджае даўнасць нашай гісторыі. І, ну, на сённяшні момант мы можам сказаць, што ён, ну, выдаў карту, археалагічную карту Магілёўскай губерні, і яна не пераўзыдзеная. Уклад Раманова ў беларускае мовазнаўства. Яшчэ на самым пачатку сваёй даследчыцкай кар'еры, калі можна так сказаць, ён супрацоўнічаў з Іванам Насовічам. Іван Насовіч – гэта стваральнік першага беларускага слоўніка. І, у прынцыпе, адразу фактычна у некалькіх чалавек узнікае тое, што трэба стварыць беларускі слоўнік. Як ахарактарызаваць мову, калі няма слоўніка? Адсутнасць слоўніка беларускага, яно давала падставу некаторым, скажем так, у двухкосці навукоўцам казаць, што беларускай мовы няма. Яны вельмі проста прыходзілі фармальна. Ну, калі б мова была, быў бы слоўнік. А калі слоўніка няма, то, адпаведна, мова няма. Ну, і яны вось пачалі збіраць. Еўдакім Раманаў, ну, сабраў 1000 словаў да слоўніка Насовіча і меркаваў выдаць яшчэ свой слоўнік. А што датычыцца метадалогіі, вельмі важна падкрэсліць. На той момант збіралі не проста слоўнікі жывой беларускай мовы, але і слоўнікі актавай беларускай мовы. Это значыць мова Вялікае княства літоўскага і сучасная гутарковая мова 19 стагоддзя. Вось гэта павінен быў быць адзін слоўнік. Вось ягоны падыход. І гэты падыход вельмі важны. Павучальныя прыклады з біяграфіі. Для мяне асабіста вельмі важным з'яўляецца тое, што ён змагаўся за адукацыю беларускай інтэлігенцыі. Выйшаў, напрыклад, этнаграфічная карта Карскага. Ён напісаў на яе рэцэнзію, і ён сказаў так: у мяне ёсць газета, я рэдактар газеты Магілёўскай гумерскія ведамасці. Я размяшчу рэкламу гэтай кнігі, і ён напісаў у рэкламе так: гэту карту павінна мець кожная беларуская сям'я. Ну, проста каб на сценцы віселі, каб ведалі межы Беларусі. А гэта 1903 год. І ён спрачаўся яшчэ з Карскім за межы Беларусі. Сказаў, што Карскі там не зусім дакладна, вось Беларусы яны і там жывуць. Ён быў такі чалавек, які захоплены Беларуссю і захоплены гісторыяй, і адстойваў гістарычную праўду, нягледзячы ні на што. Ён быў чалавекам прынцыповым. Беларуская зямля падарыла свету шмат таленавітых людзей. Іх прага да ведаў і палаючыя вочы натхнялі і працягваюць натхняць многіх. Сярод такіх адданых справе навукоўцаў Еўдакім Раманаў. Аўтар больш як 200 прац па этнаграфіі, гісторыі, археалогіі і мове беларусаў. Сабраў і надрукаваў больш як 10 000 фальклорных твораў. Раманаў вывучаў матэрыяльную і духоўную культуру беларусаў і заклаў падмурак для з'яўлення Магілёўскага краязнаўчага музея. З 2005-го гэты музей носіць імя Еўдакіма Раманавіча. Слухаў Андруся і думаў, што робіць чалавека вядомым. Прызнанне, узнагароды, мой адказ – падзвіжніцкі лад жыцця. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!